Цярпімасць прарока Мухаммада. Прарок Мухаммад казаў: «Сапраўды, тыя, хто паверыў, гэта тыя, которые робяць дабро, нават тым, хто прычыніў ім зло. Прабачаюць з тым, хто пазбавіў іх ды адмовіў ім, давяраюць таму, хто іх здрадзіў, і аказваюць павагу нават таму, хто іх зняважыў». У гісторыі іслама адбываліся сітуацыі, калі ў прарока, мір яму і Божае дабраславенне, была магчымасць адпамсціць крыўдзіцелям, але ён адмаўляўся ад гэтага. Ён вучыў людзей праяўляць цярплівасць перад тварай нягод. Сільны не той, хто можа зрынуць іншых, сільны той, хто валодае сабой в час гневу. Аднак праяўленне цярплівасці не значыць, што трэба быць бяздзейным, не абараняючы самога сябе ў выпадку нападу. Прарок Мухаммад, мір яму і благаславенне, сказаў: «Не жадайце сустрэчы з ворагам, але калі вы сустрэнецеся з ім, то праяўляйце цярплівасць. Будзьце стойкімі».